У эфіры падкаст у кантэксце. І з вамі вядучыя Леся Руднік і Александр Мазуркін. У кантэксце гэта падкаст, у якім мы размаўляем з экспертамі, якія дапамагаюць нам зразумець, што адбываецца ў свеце і як гэтыя падзеі ўплываюць на Беларусь. Нам важна вашае меркаванне, таму мы вітаем вашыя каментары і адзнакі на платформах, на якіх вы нас слухаеце. Прывітанне, Леся. Прывітанне, Саша. І, канешне, вітаем нашых слухачоў. Ну што, у нас сёння апошні выпуск, і у нас па традыцыі нашай выпуск такі, дзе мы падводзім вынікі сезону, нашага трэцяга сезона. Можа быць, перад тым, як мы пачнем размаўляць пра нашае меркаванне, Лесь, ты магла б нам распавесці увогуле, што ў нас былі за госці і пра што мы з імі так агулам размаўлялі? Так, конечно. У нас у гэтым сезоне было 7 выпускаў з гасцямі. Мы стараліся даць погляды і кантэксты з розных краінаў. Першы выпуск у нас быў з Ларісай Свечын, гэта беларуска, якая стала мэрам у маленькім горадзе ў ЗША, у Флорыдзе. Пасля гэтага мы паразмаўлялі пра бяспеку, ідэнтычнасць літоўцаў з палітолагам Лаўрынасам Янавічусам. Таксама мы размаўлялі пра будучыню Расіі, прыроду аўтарытарных рэжымаў з знакамітым эканамістам Сергеем Гурыевым. Ну і не забылі таксама пра Швецыю, краіну, дзе мы з табой жывем. Это была размова з былым амбасадарам Швецыі ў Беларусі Стэфанам Эріксанам, які распавядаў нам пра шлях Швецыі да НАТО, пра сваё мінулае. Таксама былі такія настальгічныя моманты пра жыццё ў Беларусі і тое, па чым сумуе Эріксан. Акрамя гэтага мы паразмаўлялі з Анастасіяй Махамед, якая з'яўляецца парамедыкам на фронце, раней у складзе палка Каліноўскага. Не забылі мы таксама паразмаўляць і пра нацыяналісцкія рухі, якія ёсць у Расіі. Паразмаўлялі з прадстаўніком башкірскага нацыянальнага руху Русланам Габасавым. І апошні наш выпуск быў з Анаіс Марэн, якая з'яўляецца спецыяльнай дакладчыцай па пытаннях, звязаных з правамі чалавека ў Беларусі. Да, у нас былі вельмі розныя госці і з замежжа, і беларусы таксама. Мы спрабавалі, канешне, каб гэта было вельмі збалансавана, і глядзець таксама на тыя краіны і тыя кантэксты, якія зараз беларусам могуць быць вельмі цікавымі, ці дзе, на наш погляд, маглі адбывацца якія-то вельмі цікавыя палітычныя тэндэнцыі, якія могуць уплываць на Беларусь. Леся, для нас таксама вельмі важна, каб у нас была гендерная роўнасць. Як у нас з гэтым атрымалася ў гэтым сезоне? Атрымалася нармальна, лепей, чым у шведскім, лепей, чым у беларускім парламенце. У нас было 3 жанчыны, 4 мужчыны. Мы тут не Netflix, так? Мы ўсё ж такі выдаем статыстыку. Як заўсёды, у нас ёсць пэўнае расчараванне, што некаторыя выпускі не ўзляцелі, як бы нам хацелася, бо нам вельмі цікавымі падаліся гэтыя госці, вельмі важнымі для разумення кантэксту падзей у розных краінах, але топ-3 найбольш папулярныя выпускі гэтага сезону. Гэта першы, гэта выпуск з Сергеем Гурыевым, другі з Русланам Габасавым і трэці з Лаўрынасам Янавічусам. Леся, але на самой справе цікава, чаму менавіта гэтыя выпускі, на твой погляд, здаецца, сталі найбольш папулярнымі? Ну, я думаю, што частка тлумачэння тут у тым, што наша аўдыторыя крышку пашыраецца, калі мы робім выпускі на рускай мове з людзьмі, якія паходзяць з Расіі ці з рускамоўных краінаў, таму яны могуць таксама быць актуальнымі для жыхароў грамадзян іншых краін. І гэта відавочна у выпадку Сергея Гурыева, Руслана Габасава. Таксама падобная сітуацыя у нас была з мінулымі сезонамі, калі выпускі з прадстаўнікамі іншых рускамоўных краінаў былі даволі папулярнымі, бо распаўсюджваліся сярод гэтай аўдыторыі. Але я думаю, таксама іншая частка тлумачэння тут заключаецца ў тым, што беларусам хочацца ведаць, што адбываецца ў Расіі. Хочацца ведаць, ці ёсць там нейкая надзея на рост сепаратысцкіх рухаў, на развал імперыі і іншыя штукі. Ну і, канешне, хочацца ведаць свайго суседа, хочацца ведаць, што адбываецца у краіне, ад якой на сённяшні момант Беларусь моцна залежыць. Таму думаю, што такая сітуацыя. Ну і вядома, калі мы кажам пра выпуск з палітолагам з Літвы, Лаўрынасам Янавічусам, то тут таксама ёсць гэтая тэндэнцыя, што краіна знаходзіцца каля нас. Відавочна, зараз вельмі інтэнсіўныя стасункі паміж не толькі дзяржавамі, але таксама паміж літоўскімі дзяржавамі і беларусамі як грамадзянамі. Таму думаю, што это даволі актуальна адклікаецца нашай аўдыторыі. Што ты думаеш? Ну да, відавочна. Літва, там столькі беларусаў жыве, і Літва настолькі блізка для нас, што нам таксама вельмі важна ведаць, што там адбываецца.
Думаю, можна пераходзіць да таго, якія выпускі на наш погляд, а не на погляд гледачоў былі самымі цікавымі. 7 выпускаў. Які твой нумар 1? Ну, тут я дам непапулярны адказ, які таксама крыху супрацьлеглы, потому што я сказала ў самым пачатку. Звычайна нам падабаюцца тыя выпускі, якія набіраюць найменш праглядаў, але гэтым разам мае прыярытэты і прыярытэты нашай аўдыторыі супалі. Мне найбольш спадабаўся выпуск з Сергеем Гурыевым. Я думаю, што частка тлумачэння заключаецца ў тым, што я таксама ў межах сваёй акадэмічнай працы займаюся вывучэннем аўтарытарных рэжымаў. Я перад выпускам пачытала некалькі яго акадэмічных артыкулаў, мне было цікава там пакапацца у аргументах, у яго тэорыі аўтарытарызму, задаць яму пытанні, якія таксама паходзілі менавіта з яго акадэмічных артыкулаў. Ну і ён, у прынцыпе, даволі шмат публічна выказваўся наконт сітуацыі ў Беларусі. І таму мне было вельмі цікава паслухаць яго меркаванне. І ў гэтым сэнсе мне з ім было вельмі камфортна размаўляць. І па майму меркаванню тут была добрая такая глыбіня размовы, у якой мы адразу змаглі паразумецца і знайсці нейкі падмурак для вось гэтай глыбіні размовы, якой заўсёды хочацца ў гэтых падкастах. Што наконт цябе? Самы любімы? Твой топ-1, мой быў самы праблематычны, на мой погляд, быў для мяне гэты выпуск. Але мой самы любімы, гэта, канешне, і не канешне, а мне заўжды душа гарыць ад таго, што нашы беларусы дзесьці выбіваюцца. І вось непасрэдна Ларыса Свешын, гэта мэр аднаго з горада ў Маямі, у Вялікім Маямі. Было таксама цікава ўсё ж такі паслухаць пра ЗША і пра тое, што там адбываецца. Бо зараз выбары, і увесь свет троху здзіўлены. Здзіўлены кандыдатамі і ад рэспубліканцаў, і ад дэмакратаў. І паколькі Ларыса, яна сябра рэспубліканскай партыі, таксама было трошачкі цікава пра гэта паслухаць. І мы з табой таксама зараз не пражываем у Беларусі. Мы вельмі актыўна з табой удзельнічаем у дыаспары, у рухах дыаспары ў розных краінах. І мы таксама убачылі вось гэту трошачкі тэндэнцыю пра тое, што беларусы ўсё ж такі больш галасуюць за кансерватыўныя партыі. І гэта тое, што таксама Ларыса Свешын нам пацвердзіла. Яна сказала, што беларусы больш ўсё ж такі галасуюць за рэспубліканцаў. Мы, конечно, статыстыкі не маем, але памятаю, што таксама ў Швецыі праводзілі з дыаспарай такой невялічкае даследаванне, і там было таксама вельмі відавочна, што дастаткова вялікая частка беларусаў галасуе за вельмі правыя партыі. І ў разрэзе таксама выбараў у еўрапейскі парламент, вось якія зараз адбыліся, я думаю, што это таксама такая цікавая тэма, якую хацелася б зразумець болей, чаму ж ўсё ж такі беларусы галасуюць больш за правыя партыі, чым, напрыклад, за левыя партыі, і чым гэта падмурак. Таму гэта быў мой такі самы любімы выпуск з гэтага пункту гледжання. Яшчэ адзін выпуск, які мяне вельмі закрануў, гэта размова з Анастасіяй Махамед, якая працавала парамедыкам. Ну і зараз яна ўсё роўна там актыўна удзельнічае, але, можа быць, не ў рамках ЗСУ і не ў рамках палка Каліноўска, пачуць увогуле пра гісторыю і пра тое, што там адбываецца. Таму што адное слухаць гэтыя ўсе навіны з фронту, бачыць гэтыя жахлівыя відэо, але іншае, што значыць быць на фронце, у гэтых ямах сядзець і ратаваць людзей. Ну і таксама, канешне, паслухаць пра тое, што з беларусамі адбываецца, калі яны заходзяць з ЗСУ. На жаль, трошачкі сумная гісторыя, таму раім усім паслухаць гэты выпуск. Я хацела просто дадаць 2 цэнты наконт выпуску з Анастасіяй Махамед. Мне падаецца, тут было асабліва мне цікава, як вось суаўтарцы падкаста гэты досвед па тым, што нам прыйшлося праходзіць пэўную цэнзуру. Я думаю, што гэта таксама крыху незвычайна, да? Раней наша пытанне ніхто не вычытваў да таго, як мы праводзім падкаст, але таксама мы рабілі гэты дысклеймер у падкасце, каб нашы слухачы разумелі, што гэта размова ў пэўным сэнсе крышачку абрэзаная, крышачку больш такая сціплая, чым мы б хацелі, хаця пры гэтым яна насамрэч даволі глыбокія моманты закранула. Вось, напрыклад, не было неёмка задаваць пытанні, там, якія адчуванні ёсць, калі ты бачыш паміраючага салдата на фронце. Гэта даволі такія сенсітыўныя рэчы, але мне падаецца, Анастасія вельмі класна дала вось гэтую эмоцыю і дазволіла нам зразумець, што гэта насамрэч можа значыць. Але тут таксама трэба сказаць, што вычытывалі нашае пытанне, але потым ніхто не абрызаў адказы. Леся, які выпуск з гэтых 7 быў для цябе трошачкі не тое, каб менш цікавы, але, можа быць, цябе здзівіў у якім-то сэнсе?
і у цябе які-то такія адчуванні, што, што там адбываецца ў гэтым кантэксце? Адзін з гэтых выпускаў гэта наш апошні выпуск, і гэта выпуск з Анаіс Марэн. Мне падаецца, што ён стаў не такім глыбокім, як хацелася б, бо вакол ААН зараз ёсць вельмі шмат гісторый, якія тычацца крызісу ўнутры гэтай арганізацыі, уплыву аўтарытарных актараў на гэтую арганізацыю, якім чынам яны працуюць унутры аўтарытарных краінаў, якім чынам яны будуюць свае кааліцыі аўтарытарныя на гэтай міжнароднай пляцоўцы. І таксама ёсць вось гэтая размова пра пэўны крызіс увогуле фарматаў міжнародных арганізацый і як яго варта, не варта пераглядаць. І мне бы вельмі хацелася пра гэта паразмаўляць, але тут мы таксама абмежаваныя проста былі мандатам нашай суразмоўцы, і я думаю, што калі б у нас быў, можа быць, іншы спікер альбо іншая магчымасць пра гэта паразмаўляць, то я б з радасцю вось менавіта ў гэтую тэму паглядзела, таму што для нас усё ж такі гэта таксама кантэкстуальна важнае пытанне. Я думаю, што беларусы, беларускія дэмакратычныя сілы, журналісты, актывісты заходзяць даволі часта на гэтыя міжнародныя пляцоўкі. Былі розныя цікавыя выпадкі, калі там прадстаўнікі офіса Ціханаўскай сутыкаліся з прадстаўнікамі беларускай улады, напрыклад, на гэтай пляцоўцы. І гэтыя розныя моманты, мне падаецца, яны проста з'яўляюцца адлюстраваннем таго, як цікава працуе гэтая арганізацыя, як цікава працуе ўвогуле сістэма міжнародных арганізацый. І мне было б, напэўна, больш прыемна, каб мы маглі вось капнуць у гэтыя глыбінныя рэчы і паспрабаваць пра гэта паразмаўляць. У гэтым сэнсе, напэўна, гэта проста крышачку неадпавяданне маім чаканням ад гэтай тэмы, напэўна, бо мы адразу ведалі, чым абмежаваная спікерка. Вось, а другі выпуск, які мне спадабаўся, ён таксама ўваходзіць у топ, але ён мяне закрануў. Закрануў, можа быць, не ў самым прыемным сэнсе, і гэта выпуск з літоўцам нашым, з Лаўрынасам Янавічусам. Канешне, вельмі складана размаўляць з чалавекам, які вельмі цесна працуе з сістэмай прыняцця рашэнняў, які таксама каментуе вельмі актыўна палітыку, які таксама з'яўляецца літоўцам, да, то бок там ёсць вось это змешванне пачуццяў, пэўны баяс, напэўна, да, які нам падаецца не адпавядае нейкім, можа быць, як это, здраваму смыслу, да, здравым сэнсам. То бок нам хочацца, каб это было па-другому, і мне ў першую чаргу, як беларусцы, хочацца, каб это было па-другому. І тут я кажу, канешне, пра стаўленне літоўскай такой палітычнай эліты да фармавання палітыкі ў дачыненні да беларусаў менавіта, да грамадзян Беларусі. Усе гэтыя абмежаванні, вось акурат прыкладна, калі мы выпускалі выпуск, не задоўга пасля гэтага абвясцілі гэтую ініцыятыву, калі беларусам нельга было правозіць нейкія прадукты, напрыклад, у Літву, што пасля, дарэчы, адмянілася даволі хутка, але ўсё роўна такія рэчы, яны, мне падаецца, даволі эмацыйна кранаюць, калі мы размаўляем пра стасункі паміж беларускім грамадствам і прадстаўніком гэтай краіны. Яно крышачку чапляе, да, бо як бы чалавек на тым баку разумее, што тут, можа быць, няма той віны, якую на нас ускладаюць, і мы, канешне, гэта таксама разумеем, але няма вось гэтага паразумення на ўзроўні там рацыянальнасці нейкай палітыкі. Таму, канешне, тут як беларуска я была крышачку ўзрушана, але як, зноў ж такі, паліталагіня, як чалавек, які займаецца палітычнымі даследаваннямі і аналізуе палітыку, я, канешне, скажу, што это даволі ўсё заканамерна, і гэта з'яўляецца ў пэўным сэнсе нормай, да, у палітыцы паміж двумя краінамі, дзе адна з'яўляецца агрэсарам ці суагрэсарам у вачах літоўцаў. Я згодны з табой, з Літвой трошачкі, канешне, цяжка на персанальным узроўні, але таксама на гэта можна ж глядзець і з пункту гледжання эканамічнай зацікаўленасці. І як бы там ні было, мы спрабавалі задаць гэта пытанне, і нашы госці адышоў ад яго. Добра, вы тут абмежаванні ўводзіце супраць беларусаў, а што з гандлем паміж Літвой і Беларусі? Чаму ён там у 2-3 разы вырас за апошнія гады? Зараз Еўрапейскі звяз прыняў новы пакет санкцыяў, дзе праз Беларусь вядома, але яшчэ не факт, будзе абмежаваны гэты імпорт санкцыёнкі ў Расію, але эканамічная цікавасць была і з боку Польшчы, і з Літвы. Пра гэта, канешне, ніхто не хоча размаўляць, але гэты аспект, ён ёсць. Таму мне здаецца, што гэты выпуск для мяне быў таксама трошачкі такі, можа быць, незбалансаваны, таму што літоўцы кажуць зараз пра тое, што комфортна для іх казаць. І зразумела, гэта вельмі алармісцкі падыход, і ёсць пагроза, калі вайна пашырыцца і эскалацыя, то, канешне, Літва будзе першая, якая будзе закранутая, і Польшча.
Але з іншага боку ёсць там іншыя аспекты, вось як яны паміж сабой злучаны. Тут, конечно, таксама пра гэта хацелось больш размаўляць. Я не буду больш казаць негатыўна, можа быць, пра выпуск з Сергеем Гурэевым, але не магу не закрануць. На жаль, пры ўсей яго акадэмічнасці, пры тым, што ён выкладчык у знакамітых універсітэтах Еўропы. Я вось усё роўна увесь час думаў пры размове з ім і пасля, наколькі ён увогуле адлюстроўвае гэтую расійскую палітычную іміграцыю. Я увесь час прабую зразумець, што такое гэта расійская палітычная іміграцыя за мяжой, і так не магу зразумець. Хадзіў калісьці на дэманстрацыі пад амбасаду, каб паглядзець, што там расейцы робяць. Не магу зразумець, хто гэта. Не магу зразумець, хто выступае за бел гэтым блакітна-белым сцягам і што гэта значыць. І мы задалі яму одно пытанне, якое я потым доўга думаў, ці праўду ён адказаў, ці не. Мы задалі, памятаеш, пытанне пра тое, ну вось заўтра здараецца цуд. Ну, можа, не цуд, проста здараецца, што ўлада пераходзіць. Ну, да такіх, як ён, і вось яго групы. Што будзе адбывацца з гэтымі тэрыторыямі? Што будзе адбывацца з Крымам? І ён казаў, мы ўсе адназначна ўсё вернем. Ён раздразняна так адказаў, і не паверыў я яму. Цікава. Вот, не паверыў. І не паверыў я яму таму, што ён же палітолог. Ну, як гэта будзе выглядаць рацыянальна? Ну, як бы, я не бачыў, каб яму гэта дазволілі зрабіць, там, грамадства і ўсё астатняе. Ну, карацей, у гэтым моменце, ці там ідэалістычныя погляды, ці поглядаў ідэалістычных няма, проста кажацца тое, што трэба казаць, пакуль што зараз это трэба казаць. Не прыземлілася гэты выпуск для мяне, але цікава, безумоўна, было размаўляць, і цікава, што гэта такое выйшло. І мне падаецца, што тут важна таксама адзначыць, што канешне, ён акадэмік, канешне, ён эканаміст, але варта не забываць пра тое, што Гурэеў таксама палітык. Ён апазіцыйны палітык. Это чалавек, які стаў там сузаснавальнікам гэтага расійскага антываеннага камітэта, чалавек, які, як я разумею, пісаў частку гэтых вось пастулатаў, якія ён нам узгадаў падчас падкаста. То бок тут, канешне, важна ўлічваць, што ён, па сутнасці, у гэтым пытанні адказваў нам не як палітолог, а як палітык, і звяртаўся менавіта да нейкага гэтага агульнага бачання, якое яны спрабуюць стварыць унутры расійскай апазіцыі ў эміграцыі. Але я з табой згодна, што вельмі цяжка зразумець прыроду гэтага звера, да, без гэтых расійскіх апазіцыянераў за мяжой. І пра гэта таксама шмат кажацца ў публічнай прасторы, што яны быццам бы больш раз'яднаныя, чым, напрыклад, беларускія апазіцыйныя сілы, дэмакратычныя сілы. Я думаю, тут насамрэч частка тлумачэння ў тым, што іх проста больш. Там таксама замешаны даволі вялікія грошы, чаго няма ў выпадку беларускай апазіцыі ў такіх памерах, як мінімум. І гэта даволі моцна ускладняе сітуацыю. То бок там у кагосьці дзесьці калісьці бізнес, у кагосьці нейкія ўнутрыэлітныя сувязі. То бок гэта іншы рэжым. І я думаю, што чым больш мы робім гэтых выпускаў пра Расію, тым больш мы заўважаем, якія Расія, Беларусь розныя. Па-першае, гэта іншы рэжым, па-другое, гэта іншыя людзі, гэта іншая прырода, да? І у іх таксама такі другі профіль у шмат якіх расійскіх апазіцыянераў. Таму, думаю, тут частка тлумачыць гэта. Тут же, ведаеш, агулам, ці ёсць надзея, з кім нам супрацоўнічаць. Разумееш, а супрацоўнічаць у любым выпадку трэба. Бо ад Расіі нікуды не пазбегнеш, як бы там не было, гэта сусед. Ну, тут бы з табой паспрачаліся, дарэчы. Паспрачаліся? Окей. Пакінем палітыкам. Пакінем гэта, можа быць, палітыкам. Да таго моменту, пакуль мы не станем гэтымі палітыкамі, калі станем. Давай, можа быць, трошкі пра тэмы. Размаўляем увесь час пра кантэкст і пра кантэксты розных краінаў. Але вось, можа быць, што ты заўважыла наконт таго, як у гэтых кантэкстах прасочваецца тэма Беларусі? Ці якое месца яна там займае? Ва ўсіх выпусках па-рознаму. Я думаю, што залежала таксама ад госця. Калі мы размаўлялі з Ларысай з ЗША, то мы пабачылі, што яна казала пра Беларусь, па-першае, часткова у кантэксце свайго паходжання, бо я нагадаю, што яна нарадзілася ў СССР, не ў Беларусі, як яна гэта і пазіцыянуе, таксама уключаючы сваю праграму онлайн. Акрамя таго, яна ўзгадвала таксама імідж Беларусі, да, увагу да Беларусі. Казала пра тое, што калі вельмі цвяроза паглядзець на сітуацыю, то увагі да Беларусі няма ў ЗША, да, належнай увагі. І увогуле за прэзідэнцкай кампаніяй, якая ў ЗША пачалася, тут вельмі складана прасоўваць пытанні Беларусі, і гэта хутчэй трапляе ў рукі вельмі маленькай групы аддзелаў, якія за гэта адказваюць. Ну і в прынцыпе мы гэта таксама бачым, што там у СМІ ў ЗША не асабліва Беларусь заўважна, але мы бачым, што вось прымаюцца нейкія важныя палітычныя дакументы, як вось гэты акт па дэмакратыі і правах чалавека, які нядаўна быў адноўлены, і ў які былі даданыя новыя актары, былі даданыя новыя нейкія палажэнні, якія
звязаныя з падтрымкай беларусаў. То бок палітыка ідзе, але грамадскай і медыйнай увагі даволі мала, і яе становіцца яшчэ менш. Ну і гэта, канешне, натуральны працэс, з якім нічога не паробіш, але ў той жа час, я думаю, што нейкім актарам трэба з гэтым працаваць даволі актыўна. Вось, і калі казаць пра іншыя выпускі, ну, вядома, у Літве гэта ввогуле стала цэнтральным фокусам, да, у пэўным сэнсе, то бок мы менш размаўлялі пра літоўцаў, пра літоўскую ідэнтычнасць, як мы хацелі, мы больш размаўлялі пра пагрозы, пра знешніх ворагаў, дзе Беларусь узгадвалася вось ледзь не ў кожным пытанні, хаця нашы пытанні не заўсёды тычыліся выключна Беларусі. Тут таксама вось было цікава паглядзець на тое, наколькі вялікае месца Беларусь як, напэўна, афіцыйныя улады Беларусі і беларускае грамадства, наколькі яны займаюць вялікае месца ў размовах увогуле пра сучаснасць Літвы, пра сённяшні дзень. Ну і, канешне, гэта нас прыводзіць да таго, што Беларусь увогуле ўзгадваецца ў кантэксце ваенных канфліктаў, у кантэксце аўтарытарнай краіны, пагрозаў правам чалавека і падобным рэчам. У некаторых выпадках мы спрабавалі самі пытанне Беларусі падсвяціць крышачку. Вось мы хацелі паразмаўляць з Русланам Хабасавым, калі размаўлялі пра башкорцкі рух, тады мы спрабавалі параўнаць вось нашы лозунгі, напрыклад, да, што там закладзена ў іх. І ён таксама ўзгадваў штосьці пра беларускую апазіцыю і казаў, што ёсць пэўнае натхненне, да, узятае ад беларускай апазіцыі, у тым ліку для іншых нейкіх апазіцыйных ці нацыяналісцкіх рухаў, як у яго выпадку. Таму ўзгадваецца, канешне, ў пэўных кантэкстах, і я думаю, што сітуацыя, якую мы назіраем сёння, это даволі негатыўны вобраз краіны, даволі песімістычны, такая вось рэальнасць, з якой трэба жыць, але я думаю, што ёсць пэўная надзея. Я хацела цябе запытаць наконт іншай рэчы, якая ў нас усплывае падчас розных сезонаў, але ў гэтым сезоне яна зноў у нас паўстала. Гэта тэма каланіялізму. Вось я ведаю, што цябе яна асабіста даволі моцна цікавіць, і увогуле вось пытанні гэтых малых народаў Расіі, гэта такая вялікая тэма, і мы заўсёды спрабуем там штосьці скавырнуць, штосьці зразумець, што ж там адбываецца, якія ж там імпэты. І я памятаю, што ў нас быў выпуск у мінулым сезоне з Буряты, так, там, дзе нас падчас падкаста пару разоў атругалі за тое, што мы спрабавалі навязаць гэтую нейкую ідэю вызвалення Буряты, але нам казалі, што мы ўсё роўна частка вось гэтай вялікай Расіі, і як гэта моцна кантрастуе з тым, што ў гэты раз мы пачулі ад прадстаўніка башкорцкага руху. Вось хацела паслухаць, што ты ўвогуле думаеш па этой тэме. Па-першае, як бы там Расія не спрабавала сказаць пра мы многанацыянальны народ, і зараз гэта вельмі моцна выкарыстоўваецца расійскай прапагандай, калі трошачкі гэта скавырнуць, то становіцца вельмі відавочна, што ўсё ж такі, як бы мы не жылі ў 2024 годзе, Расія ўсё роўна дэ-факта з'яўляецца імперыяй са сваімі калоніямі, якія проста часткі гэтай тэрыторыі. Калі мы размаўляем з людзьмі, тут проста справа ў тым, што гэта адбываецца ўжо на працягу столькіх гадоў, што, безумоўна, частка гэтага насельніцтва, яна сябе ўжо там мала асэнсоўвае ці мае вельмі такую размытую ідэнтычнасць. Але ёсць вельмі многа людзей, актывістаў, якія гэта не ўспрымаюць, борюцца ў незалежнасці ад умоў. І вось што было вельмі цікава, і што з башкорамі, і што з бурятамі, не гледзячы на тое, што мы атрымалі ад гэтых менавіта людзей трошачкі розныя адказы, якая мусіць быць будучыня, адні сказалі федэралізм, а другі незалежнасць. Але праз размову з імі абодва ўзровень таго актывізму, нават да вайны ва ўкраіне, яны рабілі там такія немагчымыя рэчы, не гледзячы на проста неверагодны ціск. І гэта яшчэ ў тых тэрыторыях, дзе яны па сутнасці з'яўляюцца меншасцю. Таму што там расейцу, ну і вось гэта каланіяльная стратэгія, ну, канешне, спрацавала. Чаму Савецкі Саюз перасяляў народы? Ну, як бы тут не трэба далёка ў лес хадзіць. А тое, што адбываецца ў каўказскіх рэспубліках, гэта такія міны не тое, каб замедленага дзеяння, а там яшчэ ўсё і бурліць. Таму гэта вялікае пытанне і вялікая праблема Расіі. Я думаю, што чым больш яны будуць іх давіць, а яны зараз іх давяць, мы там глядзелі таксама на статыстыку, сколько людзей павыязджала з той же самай Буряты, Злучаныя Штаты, якая там зараз вялікая дыаспора. Я думаю, што ўсё толькі чакаюць да таго, калі будзе які-то вялікі крызіс, і там будзе вельмі цяжка ім гэта ўсё сабраць у едзіна, як яны зараз спрабуюць гэта зрабіць. Таму вось гэтай ваенныя дзеянні, маё такое меркаванне, не ведаю, наколькі яно там палітычна абгрунтаванае,
Мне здаецца, што гэта ўсе ваенныя дзеянні Расіі, гэта таксама знешне, гэта таксама спроба, каб усё было ў кулакі адзіна. Я не ведаю, як будзе дэмакратызавацца Расія, таму што вельмі відавочна, што пры дэмакратызацыі Расіі ім трэба ісці да федэралізацыі, і там не факт, што все захочуць быць разам з Расіяй. То есть пасля ўсяго гэтага 200 гадоў усіх каланіяльных штук, гэта сумненна. Таму я думаю, што ў наступных сезонах нам варта паразмаўляць яшчэ з кімсьці, і варта паразмаўляць з якой-небудзь Каўказскай рэспублікі. Можа быць не Чечня і можа быць не Дагестан, але там іх многа таксама, і пачуць іх думку. Леся, мы паразмаўлялі з многімі краінамі, з многімі кантэкстамі, але не з усімі мы змаглі. Мы хацелі разабрацца ў іншых кантэкстах. Может быть, у будучыні да сезона 4, якім кантэксты ты хацела б закрануць? Трэба ісці ў Кітай. Трэба шукаць кагосьці, хто можа нам распавесці, што адбываецца ў Кітаі. Пажадана, каб мы не праходзілі праз цэнзуру камуністычнай партыі, каб нам далі максімальна шчырыя адказы. Вельмі хацелася нам атрымаць адказ ад эксперта па Паўночнай Карэі. Мы стараліся, але пакуль што не атрымалася. Будзем спрабаваць яшчэ ты накірунак даціскаць, бо тут ёсць такая цікавая рэальнасць, у якой Беларусь часта параўноўваюць альбо з утопіяй Оруэлла, альбо з Паўночнай Карэяй. І мне падаецца, што мы, канешне, зусім далёка ад гэтай рэальнасці, і хочацца зразумець, наколькі далёка, колькі міль, колькі кіламетраў засталося да гэтай сітуацыі, якая адбываецца ў Паўночнай Карэі. Паспрабаваць прааналізаваць вось гэты кантэкст, які ёсць там, як жывуць людзі, як людзі збягаюць, як людзі жывуць сваё жыццё у кожнадзённым як бы сэнсе, да? То бок як гэта выглядае. Бо мы шмат чуем там з розных дакументальных фільмаў пра прапаганду, пра тое, што ўсім кепска, пра тое, што вось ёсць гэты татальны кантроль, але ўсё ж такі людзі працягваюць там жыць, да? То бок як гэта можа выглядаць і чым увогуле гэта, ну, скажам, можа пагражаць свету, таму што это таксама краіна, у якой ёсць атамная зброя, таму хочацца вось у такіх выпадках больш разабрацца. І для мяне вось гэты накірунак Кітай, можа быць Паўночная Карэя, можа быць таксама нейкія малыя народы ў іншых рэгіёнах свету. Хочацца вось гэтыя моманты таксама прагаварыць, прарэфлексаваць. Я б яшчэ паглядзеў, што адбываецца ў Індыі. Все кажуць, што гэта супер новая дзяржава. Даведацца, ці будзе яна наступным Кітаем, ці Злучанымі Штатамі Амерыкі. Вот адзін момант, які на будучыню мне, здаецца, было б цікава таксама паразмаўляць. Гэта тое, што зараз становіцца таксама відавочным. Беларусь, канешне, вельмі блізка да Украіны і да Расіі. Што ўсё ж такі будзе значыць гэты канец баявых дзеянняў? Таму што, канешне, вайна не можа працягвацца ўвесь час. Мы вельмі шмат размаўлялі пра патэнцыйную эскалацыю канфлікта, а вось калі гэты канфлікт, ці вайна, гэта не канфлікт, канешне, скончыцца ці замарозіцца, якія наступствы гэта азначае для Беларусі? Таму што зараз ідуць ужо размовы пра тое, што, ну, можа, ўжо адзіны парламент трэба збіраць з Расіі, можа быць, і адзіную валюту. То есть такое ёсць адчуванне, што Расія пачынае зноў весці сваю песню і пра татальную інтэграцыю Беларусі. Як яны гэта называюць, мы можам назваць гэта і акупацыяй. Таму тут як бы таксама было б цікава пра гэта паразмаўляць. Ну, не ведаю з кім, канешне. Напэўна, з тымі, хто ў Беларусі, і хто не ў Беларусі. Так, сапраўды, вельмі цікава, мне падаецца, і гэты накірунак, бо мы, канешне, павінны не забываць, што хоць мы спрабуем закрануць розныя краіны свету і даць бачанне таго, што адбываецца ў гэтых краінах, канешне, для нас больш за ўсё баліць вось менавіта тое, што адбываецца ў нашым рэгіёне. І хочацца зразумець, як іншыя краіны, прадстаўнікі іншых палітычных сістэм, іншых кантынентаў нават разумеюць гэтую сітуацыю, як яны бачаць наступствы для сваёй унутранай палітыкі, для свайго грамадства, ну і ўвогуле для свету ў цэлым. І ёсць таксама шэраг працэсаў, якія мы ніколі не абмяркоўвалі, якія хочацца таксама глыбей закрануць. Мы ўжо казалі вось пра гэтыя міжнародныя арганізацыі, пра шанхайскую гэту арганізацыю ШОС, якая вось становіцца актуальнай у беларускім кантэксце. Зноў, я думаю, што гэтыя рэчы варта таксама закрануць у будучыню. Ну што, на гэтым, напэўна, скажам вялікі дзякуй яшчэ раз нашым слухачам. Мы вельмі удзячныя за то, што вы нас слухаеце, заставляеце каментары, але таксама пішыце нам пра тое, што вы хочаце пачуць у новым сезоне, пра тыя кантэксты, пра якія вы хочаце даведацца больш, можа быць, таксама пра тых гасцёў, з якімі вы лічыце, мы мусім паразмаўляць. Ну і, канешне, не забывайце падтрымліваць нас сваімі лайкамі, сваімі перапостамі і іншымі рэчамі, падпіскамі, калі для вас это бяспечна. І жадаем вам вельмі добрага лета, мірнага, ўсё, да сустрэчы. Да сустрэчы.